Яны заўсёды на варце законнасці і справядлівасці. Прыходзіць у мемарыяльны комплекс «Брэсцкая крэпасць-герой» і ускладаць кветкі да вечнага агню стала ўжо добрай традыцыяй для работнікаў пракуратуры Брэсцкай вобласці ў сваё прафесійнае свята. Гэта памяць і адданне павагі салдатам вялікай адчыны, тым, хто ў далёкім 41-м зрабіў першыя крокі да вялікай перамогі. Многія з іх былі пракурорскімі работнікамі і загінулі ў першыя дні вайны. Памяць аб іх жыве, а справа абараняць інтарэсы дзяржавы і яе грамадзян працягваецца. Дзякуючы штодзённай працы работнікаў пракуратуры, стан правапарадку ў рэгіёне з'яўляецца адным з самых стабільных у краіне. Сегодня прокуратура – это важнейшая опора в деле укрепления авторитета и силы закона. Супрацоўнікаў пракуратуры заўсёды адрознівалі высокая самааддача, сумленнасць, веданне справы, прынцыповасць і патрабавальнасць. Больш за 20 гадоў жыцця дала служэнню закону і парадку начальнік аддзела Брэсцкай абласной пракуратуры Алена Лешченко. За сваю працу яна была ўзнагароджана знакам «Ганаровы работнік прокуратуры Республики Беларусь». Самое сложное – это сложные процессы, резонансные, которые сложные в психологическом плане, потому что любой процесс по уголовному делу связан с чьей-то личной трагедией, с чьим-то несчастьем. Поэтому участвовать в судебном процессе по уголовному делу – это всегда испытание. 5 чалавек з розных падраздзяленняў пракуратуры вобласці ў дзень прафесійнага свята атрымалі медалі за бездакорную службу. Што ўкладваецца ў гэтае паняцце? Адказ на гэтае пытанне мы атрымалі ад саміх узнагароджаных. Мы живем в мирной, миролюбивой стране, где основные принципы – это мир, свобода, они соблюдены. И хочется отметить, что за безупречно это означает, что без каких-либо проволочек, невзгод государство оценило твою работу, высоко оценило. Но при этом хочется отметить, что это заслуга не только моя личная, а и моего коллектива. Былі і іншыя незаслужаныя ўзнагароды. Юрый Печур, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».